спевы, як і любая практыка, патрабуе, ну, калі не штодзённага, то можа быць там штотыднёвага пяяння. Не можна нічым замяніць гэтую вось спецыфічную работу вакальных нашых цягніцаў, органаў, ні лёгкай атлетыкай, ні ўсходнімі практыкамі. Толькі вось самое спяванне трэніруе нас, дае нам магчымасць раскрыцца, атрымаць задавальненне ад таго працэсу, які ёсць спеў. Фальклорнаму гурту «Гуда» ўжо шмат вельмі гадоў, і мы, спяваючы доўгі час, зразумелі, што гэта не проста песня, гэта своеасаблівая мантра, слушна. Цяжка падабраць сінонім, які б датычыў сучаснай культуры. Гэта своеасаблівая фізычная і духоўная практыка, і яна ўласціва менавіта нашаму рэгіёну. Мы можам разумець, што умовы, у якіх жывуць там жыхары Індыі альбо жыхары Перу, яны адрозніваюцца ад умоваў, у якіх жывем мы. І, відаць, для мясцовага насельніцтва, для мясцовых жыхароў менавіта вось такое пяянне і ўяўляла сабою найбольшую і адмысловую каштоўнасць. Яно несла не толькі хараство, за якім мы прыходзім на канцэрты і тое, што мы чуем ад тэлебачання, так? У гэтым было спецыфічнае існаванне душы чалавека. І гэта немагчыма патлумачыць словамі. Дзеля гэтага трэба спяваць. І як вы спяваеце, то вы набліжаецеся да вось гэтага нашага духоўнага багацця крок за крокам. Гурт «Гуда» практыкуе ў асноўным абрадавы фальклор. Мы амаль не спяваем па-за абрадавай музыкі. Менавіта гэты пласт нашай культуры, вельмі старажытнай культуры, падаецца нам найбольш цікавым. Беларускі фальклор – гэта найстаражытнейшы пласт культуры Еўропы. І не толькі Еўропы, але і ўсяго еўразійскага кантыненту. І мы, безумоўна, можам ганарыцца гэтым. Больш таго, магу сказаць, што шматгадовыя практыкі, яны прывялі нас да вельмі такой сталай высновы. Спевы, як і беларускі танец, яны падымаюць настрой, яны прыводзяць чалавеку ў вельмі гарманічны і камфортны стан. Я спадзяюся, што вы гэта ўсё таксама паціху адчуваеце, што вось неяк камфортна і ёмка пасля гэтых спеўных сходаў, так? І натхненне з'яўляецца, і настрой добры. Мы сёння заспяваем веснавыя песні. Раней лічыў чалавек, што ён у пэўным сэнсе кіруе стыхіяй. Калі ён не зробіць адмысловых рытуальных дзеяў, то наступны каляндарны перыяд, наступны земляробчы перыяд не надыдзе. Што сілы прыроды, якія выклікаюць абуджэнне прыроды, которые выклікаюць радасць, жыццёвы тонус ва ўсім сусвеце, яны не з'явяцца. І таму ў нашым фальклоры дагэтуль стала і шчыра практыкуюцца песні, якімі прызывалі вясну, гукалі вясну, якія адлюстроўвалі веснавы узяты дух незвычайны, которымі адганялі хмару, напрыклад, альбо наадварот гукалі, прызывалі дождж. Все гэта падавалася абсалютна натуральным, бо мысленне людзей, якія гэтыя песні пяялі, было, культуролагі завуць іх міфалагічным, так? І у пэўным сэнсе для менталітэту беларусаў і для той карціны свету, якую яны уяўлялі сабе, калі ўсё гэта спявалі, было ўласціва менавіта такое міфалагічнае усведамленне, менш абумоўленае пэўнымі рэлігійнымі плынямі, якія прыходзілі у Беларусь і стала застаюцца ў ёй, але збольшага сінкрэтычныя, все разам, все, што прыходзіла, яно заставалася на нашай зямлі ў той ці іншай ступені. І вельмі
спокойно суіснувала на нашій землі. Ми зараз заспіваємо веснавыя песні вам. Калі далей трошечки распавядом яшчэ пра тое, як мы існуем фальклорны гурт года, то гэта вось трошечки, відаць, пазней у паўзе. І мы спачатку паспрабуем спяваць без падгучкі, калі вам будзе падавацца, што чагосьці не хапае, не далятае частка гуку, так, то вы скажыце, калі ласка, мы тады тут трошечки дададзім, відаць, чагосьці. Можа, пару мікрафонаў паставім. Я думаю, што не пожалуйста. Что на нашей воле Дякуй Богу, що весна прийшла, дякуй Богу, що весна прийшла. Я молода Галя, жидака пішли, я молода, я молода, пішли на війшло. Расти жидака, зайділя стара є. На вулиці сонця колишаться дівки, года гуляю. Колишаться дівки, я молоденька, года гуляю. Они спевали с высокими такими вот рассыпчатыми нотами, такими пригожими фарбами. Здавалося, що і самому веселіє, і усім веселіє вокруг, і природа пробуджається, власне кажучи. Так? І не було нічого надуманого. Ось як вони відчували себе, коли мусить бути, так і піяли. І кольки
давалі гэтай вось радасці і энергіі зямлі, і сабе, і навакольным людзям. Столькі яе вось і там і было, і сабе там было столькі. Вядома, добрае правіла. Колькі аддаеш, столькі атрымаеш. Стоїть верба, й у конці села, стоїть верба, й у конці села. На той вербі я три квіточки, на той вербі я три квіточки. Под вербою я три дівочки, под вербою я три дівочки. Одна стоїть у каптанчику, одна стоїть у каптанчику. Друга стоїть у жупанчику, друга стоїть у жупанчику. Третя стоїть у зеленим зеленці, третя стоїть у зеленим зеленці. Это был караход, их было невероятное множество. Они были разных форм, и можно было не просто трыматься за руки, але и робить такие минимальные танцевальные фигуры. Есть весновые карагоды, якія завуцца крывыя танкі, якія вадзілі змейкамі просто вакол нейкіх аб'ектаў. Ёсць карагоды, якія заводзілі ў спіраль, закручвалі. А тады з цэнтру адзін чалавек выводзіў усіх зноў вялікае кола. Былі карагоды, у якіх становіліся ўсе ў адзін шэраг, шэрагавымі такімі карагодамі, і ішлі, трымаючыся за рукі. Альбо адмысловым чынам руку на руку клалі, ну і таксама такая атрымалася змейка прыгожая. Вось, калі ласка, падыміце руку, хто у вас з Палесся родам? Дзяды, бабулі, можа быць. Тры чалавекі. Вот так. Спачатку мы заспяваем, затым будзе спяваць разам. Володар, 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 очиняй ворота, очиняй ворота. Ой, а хто
емоції, які, скажімо так, його трошечки, скажімо так, тиснуть в звичайному, буденному, повсякденному житті. Ось уявіть собі, ви вийшли на поле, і 2 години так, видаєте, яростно пияли, гучно так у полі. Пияли, все приходите додому. Ну, ви ж, здається, ну такі прошлогодні, правда? Ось такі як народні пісні, вони сприяють такому розслабленню. Ніяк так, видається, рознякольваєшся, починаєш чути себе, своє власне тіло. Кажут же, так, спевак – это человек, это такий музикант, у которого його інструмент – это його тіло. Тобто на тілі треба грати, і добре, коли ти розумієш його і відчуваєш його, так? Ми, буває, за своєю повсякденною, такою ось складаною, непростою життєвою, так, щоденним цим ритмом, вовремя забуваємо про своє тіло. Воно, як такі добрі робочі коніки, воно так служить, нам служить, ну і все, і ось поки воно починає горіти, так, ми прямо не згадуємо, не зауважаємо його. І, соответственно, починає нам нагадувати. Ось шматлікі обрядові практики скеровані на те, як чоловік почув своє тіло без хвороби. І воно ще не почало стукатися, що ага, ну так от уже зовсім загнав мене, спинився. А сприяють тому, як чути щось, що тіло тобі хоче сказати, і ще до того, як воно почне вже спротивлятися. Зараз ми співаємо ще разок. Час від часу ми будемо зникати, ми не будемо піяти. Спробуйте, будь ласка, так само в часі співу не тільки сочеть за естетикою того, що відбувається, звук, тон, так, ці всі строї. Ні, послухайте себе, що там в углі там, я не хочу сказати. Пісньові пісні, як я вже казала, і почули, вони запускають життєву силу природи і дають можливість відчути, що ось зараз такий момент, коли все збуяє, відкриття. Ми зараз заспіваємо фрагментик кухальной песни. Это миновито той, у которой кличу з весну. І перший склад миновито тут
функциональный такие склад. А губ это значит, давай. Можно долучаться уже с другого, с третьего радочка, як ви вже чули, що ну, так, зрозуміло, то і долучайтеся. На самой справі, і життя було не тяжко, а видається, ось воно було нормальним для фізично підготовленого чоловіка. Нормальне, здорове життя. Пробачте, ми зараз попутаємо динамію, ми попутаємо того, що ми не стосуємося з людьми, бо ми стосуємося з людьми в соціальних сетках. А люди нормально стосувалися друг з другом, вони шмат ходили, шмат працювали, безумовно, були на шмат більш фізично підготовленими за нас. Тому, може бути, і білоруські пісні часом подаються трохи складаними, ну а уж білоруські танці докладно подаються невероятно складаними для сучасної неподготовленої аудиторії. У культурного Рудогуда есть своя вымысловая школа, школа традиционного мастерства, где мы учим спевать, как мы спеваем, где мы учим танцевать, белорусские традиционные танцы, где можно заробить себе свой персональный строй, який буде прив'язаний до вашого регіону, до тих часток Білорусі, районів Білорусі, откуда родом ваші діди і прадіди. І, видається, коли ми спочатку почали таки займатися танцем, то не могли і півгодини витримати. Видається, такі червоні, такі мокрі, такі і аж сині. А зараз уже 1,5 години займаємося і тільки червоні і мокрі. Зовсім, видається, незрозуміло нам було, чому ж так тяжко там. А наш керівник по танцю оповідає, ну що ж, ви танчите, але цього недостатково. Ви ще мусите і співати під час танцю. Нас це подавалося абсолютно невероятним, поки ми нарешті не зрозуміли, що ми сьогоднішнє маємо зовсім не ту фізичну підготовку, тіло своє маємо, зовсім не таке, якою воно було у прадіда, вашого прадіда. Вони були нашмат більш вимисливі, вони нашмат більш рухалися, і для них така інтенсивність не складала тяжкості. А зараз ми, коли починаємо танцювати, то вже просто 15 хвилин розуміємо, що нам треба присісти. Усіх тих, хто жадає серйозно, у нас серйозне ведеться навчання, тому що коли там влучилися, то значить співаються. І можна до нас долучатися. Коли у вас є такі помкнення, то можна звертатися до мене особисто при конце всього цієї імпрези. І ми з собою так само сьогодні принесли дві наші плити. Це опошня наша плита «Есельня», яка вийшла зовсім недавно. Її ми адлюстрували весільний обряд, який практикували у різних регіонах Білорусі. Не з одного регіону все стилі, а з різних регіонів Білорусі. Показали локальні традиції. Ну і особливість є у цього проєкту. Він зроблений для людей, всіх людей, хто хотів би на своїм власному святі
мець элемент старажытнага беларускага вяселля, традыцыйнага беларускага вяселля. Не все вяселля зрабіць, скажем так, напрыклад, так, з таким абрадавым, так? А ўвесці некаторыя элементы абраду, якія упрыгожаць, безумоўна, любое свята. Ну і калі яшчэ і інтэрнацыянальны шлюб, то гэта дадае такому святу яшчэ і інфарматыўнасці ў вачах другога боку. Яны, безумоўна, вельмі цікавяць всех, хто прыязджае ў Беларусь, вельмі цікавяць цымі традыцыямі. І вельмі важна уметь годна прадставіць іх, паказаць. Вось для гэтага і ёсць праект вяселля. Можна падвесці, будзе да нас прыканцы і ўсё гэта. І давайте ще раз приємо «Весна» і створимо настрой, такий, як має бути на таку пісню. Появим себе на високім березі раки, вокруг ще такий сніг опошній, небо хмарне, захмарюване, там сонце, якби не вельми світить. І ми починаємо співати «Бухать весну». З того боку раки стоїть інший гурт. І він відказує нам такими самими словами. І наші слова зливаються у повітря, вони відбиваються від поверхні води, переплітаються. І все повітря звенить покличем, жаданням хутчэйшого приходу весни. З якими духами ми будемо це співати, що ми відчуємо собі? На початку ми заспіваємо цю пісню і можна буде прикладно уявити собі, як це звучало у неким там, у некой замкненной просторе, где бывает шмат людей, и они можуть об'єднатися добре, один одного чують, потрапляють один одному там, дивіться, у каноні, у некой з неким інтервалом, ідучи у пісні своєї за тим, хто пісню вядзе, а за тим уже після того, як ми пісню заспіваємо і будемо вже показувати її, за тим ми заспіваємо її разом. На початку ми покажемо її. Мядуница, мядуница луговая, ой, луговая, чуя, мядуница луговая, что селою, ой, селою, зелень, она будет, что селою, селою, ой, Мядуница,